Прывітанне, я Артур Камароўскі, і гэта падкаст «Белы верш» ад онлайн-часопіса «Таўбін». У першым сезоне падкаста я буду размаўляць з аўтарамі і аўтаркамі часопіса пра паэзію, рыфмы і верлібры, немагчымасці матывацыю пісання тэкстаў, а таксама пра іх любімыя вершы. Наша госця сёння – пісьменніца, перакладчыца і паэтка Ганна Янкута. З выпуску вы даведаецеся, як даўно Ганна піша і перакладае вершы, ці лічыць яна сябе паэткай, як і чаму з'явілася яе паэтычная кніга «Геалогія. Канстытуцыя» і яшчэ шмат чаго цікавага. Прывітанне, Аня, рада цябе бачыць і чуць у нашым падкасці. Прывітанне, Артур. Першае пытанне, я звычайна яго задаю ўсім, таму што мне цікава вось гэты моманты з самавызначэннем. І я ведаю, што ты не так даўно апублікавала першую кніжку паэзіі, хаця з вершамі ты звязаная даўнавата, ты перакладаеш шмат. Ці ёсць у цябе адчуванне, што ты можаш назваць сябе паэткай? Увогуле, першы адказ, які адразу інтуіцыйна напрошваецца, гэта не. Я не паэтка. Па-першае, таму што ўсё ж такі паэтычная кніжка ў мяне адна, празаічных нашмат больш, 4 ці нават ужо 5 хутка выйдзе дзіцячая, і адна, умоўна назовем яе кнігу для дарослых, «Час пустазелля». І я перадусім асацыюю сябе з пісаннем прозы, і мне здаецца, што я больш разумею, як пісаць прозу, чым паэзію. Таксама, калі пакінуць у баку менавіта Канстытуцыю, яна выйшла ўжо хутка 2 гады таму, як. І цяпер я амаль не пішу вершаў. У мяне ёсць некалькі тэкстаў, яны вельмі разнародныя. Яны не збіраюцца не тое, што ў зборнікі, з іх нават падборку нельга сабраць, бо кожны з гэтых вершаў глядзіць у свой бок. І вельмі шмат з іх не скончаны, і я нават не ўяўляю, як іх скончыць. Таму так, спачатку мне хочацца сказаць «не». Але з іншага боку, ўсё ж такі я сапраўды вельмі даўно перакладаю вершы, і у мяне сапраўды ёсць гэты зборнік паэзіі, таму з іншага боку, ўсё ж такі, калі я падумаю, мне здаецца, што трэба сказаць і правільней сказаць «так, я паэтка». І калі у паэзіі, у сваёй паэзіі я не надта ўпэўненая, то ў перакладах я якраз упэўненая, што я умею гэта рабіць і ведаю, як рабіць добрыя паэтычныя пераклады. Таму, магчыма, з такой агаворкай я паэтка-перакладчыца. Хацелася удакладніць пра момант, ты кажаш, што ты не ўпэўненая ў сабе як у паэтцы, а чаму? Чаму так? Таму што ўсё сваё, скажам так, прафесійнае жыццё я сапраўды займаюся прозай. Я, напрыклад, займалася даследаваннямі прозы, калі пісала дысертацыю. В прынцыпе, увесь час в універсітэце і в магістратуры, і в аспірантуры я выключна прозу даследавала. То бок я ўяўляю, як яна працуе. Таксама я в асноўным рэдагавала прозу. І таксама я ўяўляю, як можна рэдагаваць празаічны пераклад, ці нават часам мне даводзілася рэдагаваць арыгінальныя творы, напісаныя па-беларуску. Але я, напрыклад, нават з гэтага гледзяча, калі б мяне папрасілі адрэдагаваць кнігу паэзіі, я б дакладна адмовілася, бо я не ўяўляю, як працаваць вось на такім вось узроўні, нават тэарэтычным з паэзіяй. Таму мне здаецца, што я ведаю пра паэзію ўсё яшчэ нашмат менш, чым прозы, хаця я люблю чытаць паэзію. Напэўна, нейкае выключэнне тычыцца класічнай рыфмаванай паэзіі, бо я яе шмат перакладала, і якраз тут я магу штосьці сказаць. Але вось паэзія, як нешта цэлае, для мяне ўсё яшчэ застаецца загадкай. А як даўно ўвогуле паэзія як такая увайшла ў твоё жыццё, калі ты там, напэўна, ты пачынала таксама пісаць нешта, а пасля перакладаць, ці проста адразу уварвалася з перакладамі нейкімі, як гэта адбывалася ў цябе? Увогуле, я цяпер думала пра гэтае пытанне і нечакана для сябе прыгадала, бо такія рэчы вельмі часта ты не помніш і прыгадваеш толькі ў нейкіх асаблівых сітуацыях, што насамрэч вершы я пачала пісаць у 5-6 гадоў. І гэта былі вершы па-беларуску, пры тым, што я расла ў абсалютна 100% рускамоўным асяроддзі, але ў мяне былі кнігі дзіцячыя з самага дзяцінства, я, напэўна, гадоў з 3 чытала, і кнігі ў мяне былі па-руску і па-беларуску, і мне здаецца, што я чытала іх абсалютна аднолькава. Гэта быў для мяне звычайны факт, што кнігі могуць быць па-руску і па-беларуску, але пісаць свае вершы я пачала па-беларуску.
Самае сумнае, што я дагэтуль некаторыя з гэтых вершаў помню і нават не ведаю, ці хацела б я іх памятаць. Ну, таму што гэта таксама вельмі смешныя вершы, безумоўна, якія вершы можа напісаць 5-6гадовы дзіцёнак. Часам я думаю, што, напэўна, нешта настолькі смешнае і нязграбнае пра сябе, можа, і не хацела б памятаць. Хаця, можа, калі-небудзь я штосьці з гэтым зраблю. Потым нейкі час я не пісала, і вось таксама я тут прыгадала, што недзе ў 5 класе я ўпершыню ў жыцці пераклала верш. І гэта быў верш Петруся Броўкі «Спатканне». Ён мяне настолькі ўразіў, што я захацела яго перакласці. Ведала я тады 2 мовы, рускую і беларускую, адпаведна, я яго перакладала з беларускай на рускую. Гэта ваенны верш, ён напісаны ў 43-м годзе, пра тое, вось як салдат вось пасля вайны вяртаецца дадому, сустракаецца вось са сваім родным месцам, праз якое прайшла вайна, вядома, вельмі моцна змяніла. У гэтым вершы я яго нядаўна перачытала, я знайшла яго, бо я памятала толькі асобныя словы з гэтага вершу, але неяк у гугле іх скамбінавала, і я знайшла ўрэшце гэты верш. І я сапраўды магу сказаць, што ягоная інтанацыя мне дагэтуль здаецца вельмі добрай. То бок я дагэтуль разумею, чаму гэты верш мне спадабаўся, нягледзячы на тое, што здавалася б, тэма вайны вельмі далёкая была ад мяне ў 5 класе. Я ўвогуле, напэўна, зусім не цікавілася ваеннай літаратурай, але канкрэтна гэтая інтанацыя мяне захапіла. Потым я ўжо падлеткаўстве пісала вершы ў асноўным па-руску, і яны нават публікаваліся ў нейкіх там газетах, што таксама мяне цяпер крышачку бянтэжыць. Я б, напэўна, хацела, каб усе гэтыя газеты былі спалены, і каб ніхто ў жыцці не мог іх знайсці. Вершы я пісала, напэўна, гадоў так з 16, можа, да 18, можа, з 15 да 17, ну, вось нейкі такі класічны падлеткаўскі час. Потым я вучылася на філалагічным факультэце і не вершаў не пісала, хаця нешта спрабавала пісаць нейкія апавяданні. І на 5 курсе я вельмі добра памятаю той момант, калі я пачала перакладаць. То бок гэта былі адразу 2 мовы, англійская і польская. То бок з англійскай я паспрабавала перакласці верш Теннісона, абсалютна не разумею чаму, бо гэта абсалютна нічым не выбітны верш, але ён быў кароткі, можа, тым ён мяне зацікавіў, што, ну, можна паспрабаваць перакласці, і гэта не зойме занадта шмат часу. І таксама тады я захапілася польскім паэтам Баляславам Лесьмянам і пачала таксама спрабаваць яго перакладаць, бо тут было якраз такое адчуванне, што гэта настолькі прыгожа, гэта настолькі добра гучыць па-польску, што я вельмі хачу, каб гэта таксама было па-беларуску. І я помню той першы перыяд, можа, гэта 5 курс, магістратура, ўжо я пераклала, можа, з 6 вершаў Баляслава Лесьмяна, аднесла іх на перакладчыцкую майстэрню Андрэя Хадановіча, дзе іх дэтальна разабралі гэтыя пераклады. Вядома, гэта былі не надта добрыя пераклады, і ўсе яны ўжо на сметніцы. Адзін верш з гэтай 6 я потым некалькі разоў яшчэ перарабляла, і цяпер ён у серыі паэтаў планеты выйшаў зборнік вершаў Баляслава Лесьмяна, і вось там гэты верш адзіны мой з такіх самых маіх самых першых ёсць. Баляслава Лесьмяна я потым перакладала даволі шмат, бо гэта адзін з маіх любімых паэтаў. Навогуле ты перакладаеш з якіх моў, з якімі мовамі ты працуеш зараз? Ці вогуле за сваё жыццё з якімі мовамі ты працавала? Ну, асноўныя мовы, з якіх я перакладала, гэта польская і англійская. Таксама, паколькі мяне ў цэлым вельмі вабіла, в прынцыпе, я перакладала, напэўна, вельмі актыўна 10 гадоў. Гэта быў, напэўна, з заканчання універсітэта, і плюс-мінус 10 наступных гадоў я проста была вельмі моцна занураная ў паэзію. Перадусім мяне цікавіла паэзія класічная, то бок рыфмаваная. Мне было вельмі цікава працаваць з рыфмай, і таксама мне было цікава скакаць з перыяду ў перыяд, з эпохі ў эпоху і з мовы ў мову. То бок, насамрэч, я перакладала з вельмі розных моваў. Нейкі час я вывучала нідерландскую, перакладала трошачкі нідерландскай паэзіі, потым я пераключылася на афрыканс, пераклала колькі вершаў з афрыканца, але таксама са шведскай. У мяне нават ёсць пару вершаў з партугальскай, ёсць верш перакладзены з ісландскай, сербскай, таму што для мяне вось гэты свет рыфмаванай класічнай паэзіі ў асноўным гэта былі 18-19 стагоддзя, напэўна, ў асноўным 19, пачатак 20-га. Гэта быў для мяне вельмі прыгожы каляровы свет, дзе насамрэч вершы можна было пісаць пра ўсё. Магчыма, у нас ёсць цяпер уяўленне, што класічная паэзія гэта паэзія, якая піша там пра нейкія пэўныя тэмы, але насамрэч там ёсць пра ўсё.
Там можа быць і пра секс, і пра расліны, і пра жывёл, і пра каханне, і пра сяброўства. Фактычна увесь спектр тэмаў. І таму мне хацелася ахапіць усё, я патрошачкі зусюль гэта перакладала. І таму у мяне асабліва няма, нельга сказаць, што вось гэта мой перакладчыцкі даробак, таму што там трошкі, калі казаць пра серыю «Паэты планеты», якую выдаваў Зміцер Колас, то в адной кнізе 3 маіх вершы, у другой кнізе 5 маіх вершаў, тут 1, тут 10, таму што ніводным аўтарам я не займалася так вось раз і села і пераклала цэлую кнігу. Вось мне часта кажуць, калі я расказваю, што я вось перакладаю там са шведскай мовы, мне адразу пытаюць: а ты што, ведаеш шведскую? Я такі говорю: ну я вучу, напрыклад, калі я пачаў перакладаць, я ввогуле не ведаў шведскую мову. Ну я адказваю, што для таго, каб перакладаць, у прынцыпе, ты не павінен ведаць мову нейкую там C1 ці які не ведаю, які ўзровень. Карацей, ёсць розныя спосабы, як перакладаць. І як ты вось да гэтага ставішся, ці задавалі табе гэтае пытанне, вось калі ты агучыла гэты спіс, што ты там перакладала з розных моваў, ці пыталі ў цябе, можа быць, не з прэтэнзіяй, а так, ці ведаеш ты гэтыя мовы і як ты можаш перакладаць, калі ты мову не ведаеш, напрыклад? Сапраўды гэтае пытанне мне задавалі, і нават з прэтэнзіяй задавалі, што наадварот, паэзія гэта тое, што вымагае проста найвышэйшага ведання мовы. Я з гэтым згодная часткова, бо в прынцыпе пачынала я сапраўды з моваў, якія я ведаю. Гэта польская і англійская. Потым я трошачкі рухалася ў бок моваў, якія ведаю нядобра, скажем так, бо я некалькі гадоў вучыла нідэрландскую, і, скажем так, калі не магла абсолютно свабодна камунікаваць па-нідэрландску, ўсё ж такі я ведала граматыку гэтай мовы, і нават калі я чытала верш і, напрыклад, не ведала нейкую слова, то я магла паглядзець у слоўніку. Тым больш, што нідэрландская мова сучасная і мова, напрыклад, пачатку 20-го стагоддзя, яны ўжо даволі моцна адрозніваюцца, бо мова змянялася. А калі казаць пра нідэрландскую паэзію 17-го стагоддзя, калі было ўвогуле залатое стагоддзе, то мова змянілася вельмі кардынальна. Таму часам, напрыклад, калі ты вучыш сучасную мову, то гэта не абавязкова табе дапаможа. Нават тое самае з англійскай мовай. Ведаючы добра сучасную англійскую, гэта абсалютна не значыць, што ты можаш свабодна чытаць Шекспіра. Таму мне здаецца, што ўсё ж такі веданне мовы важнае, але вельмі важна таксама разумець паэзію таго часу, які перакладаеш, і ведаць, дзе што можна у выпадку чаго падгледзець. Таксама ўжо, калі я даволі шмат перакладала вершаў, я пачала перакладаць нідэрландскае. Потым я перакладала з афрыканс, які я ведала яшчэ горш, чым нідэрландскую, але зноў жа я не кепска ўяўляла граматыку, і я была вельмі начытаная ўвогуле пра гэтую літаратуру, пра тое, як ўвогуле пра паўднёвую Афрыку, то бок нейкае ўяўленне ў мяне, безумоўна, было. У мяне ёсць досвед перакладу з падрадкоўнікаў, калі, напрыклад, я чытаю верш, у нейкім з перакладаў, там, бачу верш па-польску ці па-руску, і гэты верш мне вельмі падабаецца, я хачу яго мець па-беларуску, а ён напісаны, напрыклад, па-французску. Я прыходзіла да кагосьці сяброў, хто ведае французскую, і прасіла падрадкоўнік. І таксама, безумоўна, калі табе даюць добры падрадкоўнік, табе таксама расказваюць, дзе там вось тут вось звярні ўвагу, тут вот ёсць нейкая ўнутраная рыфма, тут вось такая гульня словаў. То бок добры падрадкоўнік, мне здаецца, гэта не кепскі інструмент, хаця, безумоўна, таксама трэба ўяўляць, што ты перакладаеш і што гэта за час. Ну і былі ў мяне спробы перакладаць з моваў, якія ў мяне і не было падрадкоўніку, і якія я не ведала. Гэта быў верш, напрыклад, адзін з такіх спробаў, гэта верш з ісландскай мовы, які мне вельмі спадабаўся таксама ў перакладзе на нейкую іншую мову. І я захацела яго паспрабаваць, і гэта сапраўды заняло мяне вельмі шмат часу. Гэты верш сапраўды невялікі, можа 10-12 радкоў, але я сядзела з граматыкай, разбірала яго, на што толькі часу хапала 15 гадоў таму. І я гэты верш пераклала. Я, в прынцыпе, паколькі у мяне на той момант не было людзей знаёмых, якія ведалі ісландскую, я не магла ні ў кога спытаць, ці добры гэты пераклад. Бо калі я перакладаю, асабліва з мовы, якую не ведаю не надта добра, ці якую не ведаю з падрадкоўніка, безумоўна, вельмі важна, каб потым хтосьці прачытаў і даў фідбэк. Так вось, напрыклад, па гэтым канкрэтна адным ісландскім вершам мне ніхто ніколі фідбэку не даў.
І ў нейкім сэнсе гэта уяўленая, выдуманая ісландская мова. То бок я выдумала, як гэта, пра што ў гэтым вершы і напісала гэта па-беларуску. Магчыма, гэта не надта добры пераклад, але мне здаецца, што гэта цікавая паэтычная з'ява. Ну, гэта такі, скажем так, эксперымент. І вось якраз мы падыходзім да пытання наступнага, таксама, які звязаны з эксперыментам. Гэта твоя дзве кніжкі «Геалогія, Канстытуцыя». І вось і я б хацеў, каб ты расказала слухачам і слухачкам, што гэта за кніжкі, як яны з'яўляліся, чаму яны з'явіліся, што цікавага ты ў сабе адкрыла, калі ты працавала з гэтым тэкстам, з гэтымі тэкстамі. Ну, як я ўжо казала, гэтым летам геалогіі Канстытуцыі споўніцца 2 гады. Я ўжо так з пэўнай часавай дыстанцыі на гэтай кнігі ці на гэтую кнігу гляджу. Ідэя з'явілася ў мяне ў 21 годзе, калі таксама яшчэ была вельмі жывая памяць пра 20-й год, і мы чакалі рэферэндума. І я ў нейкі момант падумала, а чаму б не напісаць такую кнігу вершаў на палях беларускай канстытуцыі. Я пачала, просто выгугліла беларускую канстытуцыю, пачала яе чытаць і пачала пра яе думаць. І я, па-першае, злавіла сябе на тым, што я першы раз у жыцці ўвогуле чытаю беларускую канстытуцыю, і, аказваецца, у нас так шмат правоў ёсць паводле яе. У выніку я взяла першыя 2 раздзелы беларускай канстытуцыі. У мяне была амбіцыя зрабіць усю, гэта 5 раздзелаў, гэта, здаецца, 143-146 артыкулаў, я ўжо цяпер проста дакладна не ўспомню. І у кнізе 63 артыкулы. І гэта, як мне здаецца, самая цікавая частка Канстытуцыі, бо там гаворыцца пра самыя такія абсалютна важныя рэчы, як улада, правы, абавязкі, сям'я, праца, але і таксама і падаткі, напрыклад, і ахова прыроднага асяроддзя. А там далей ужо тыя часткі, гэта суд, пракуратура. І я падумала, што, в прынцыпе, напэўна, можна гэта зрабіць, але гэта трэба ўжо сапраўды ўстаць на галаву, каб прыдумаць, як там пра выбары прэзідэнта напісаць верш. І я там доўга рухалася на вобмацак, у мяне нейкія там былі чарновыя варыянты даволі шмат, я многія вершы перапісвала 2-3 разы, але ў нейкі момант я вось прыйшла да такога вось падыходу, што я бяру артыкул Канстытуцыі і шукаю да яго нейкі ключ у асноўным у прыродазнаўчых навуках. Гэта геалогія, біялогія, фізіка, хімія, але таксама трошкі нейкія і гуманітарныя навукі таксама там прысутнічаюць. То бок, напрыклад, у вершы, які пра адукацыю, што кожны мае права на адукацыю, я пачала шукаць. Па-першае, я падумала, што такое для мяне, чаму я вучылася, калі жыла ў Беларусі, і для мяне важным момантам было тое, што я была нябачнай. То бок, калі ты жывеш у аўтарытарным грамадстве, то важна, каб на цябе не звярталі ўвагі, бо тады ты можаш рабіць тое, што лічыш патрэбным, калі нават гэта камусьці не падабаецца. І тады я пачала шукаць, якія жывёлы умеюць быць нябачнымі. І аказалася, што нябачнымі найлепш умеюць быць жывёлы, якія жывуць у моры, бо яны робяцца, як бы раствараюцца ў вадзе. Але калі гэтыя жывёлы, калі гэтыя істоты маюць вочы, то быць нябачнымі цалкам у іх не атрымліваецца, таму што вочы амаль заўсёды складаюцца з такіх клетак, якія не могуць быць празрыстымі. Гэта іх такая асаблівасць. І таму нават, калі ты цалкам зробішся нябачнай, вочы цябе могуць выдаць. І тады я падумала, што вось гэта такі вось ключ да гэтага артыкула, і на аснове гэтага напісала верш. Таксама для мяне было вельмі важнае пытанне мовы, бо увогуле мне здаецца, што мова, яна тая, на якой мы гаворым штодня, яна шмат што пра нас гаворыць. І вось у нас, чым больш я ўвогуле працавала з літаратурай, тым больш я заўважала вельмі шмат канцелярыту. Канцелярыт, нават вось там заходзіш у тралейбус, і там гавораць, што осуществляете платеж. То бок не кажуць платіце, а кажуць вот это здзяйсняйце, ажыццяўляйце платеж. Як я спрабую зразумець, што робіць канцелярыт, ён аддаляе цябе, чым больш словаў, якія па сутнасці не вельмі маюць сэнс, бо які сэнс мае слова ажыццяўляйце. Тым далей ты аказваешся ад таго, пра што ты гаворыш, і тым меншую маеш сувязь з тым, пра што гаворыш. І мне здаецца, што канцелярыт гэта тое, з чым было
цікава і добра папрацаваць. І вось гэта адна з асноваў з таго, што мне было цікава зрабіць у Канстытуцыі, гэта паспрабаваць нешта перакласці з мовы канцелярыту на мову паэзію. Гэта ў нейкім сэнсе дзве супрацьлеглыя мовы, але, безумоўна, як у любую супрацьлегласць, іх нешта яднае. Таксама для мяне было важна паспрабаваць скарыстаць экаоптыку, каб гэта была канстытуцыя ўсяго, каб яна была не толькі пра людзей, але вось у час экалагічнага крызісу, бо ў 21 годзе яшчэ здавалася, што мы можам гаварыць пра экалагічную катастрофу, пра кліматычныя змены, неяк вось адстаронена таксама ад тэмы таталітарных рэжымаў, мілітарысцкіх, яшчэ не пачалася вайна ва ўкраіне. І вось мне хацелася вось падумаць пра такую канстытуцыю ўсяго, якая таксама ўлічвала б, што на зямлі маем права жыць не толькі мы, але і безліч іншых істот, якіх мы часта, скажем так, каланізуем альбо прыгнятаем, калі казаць вось гэтую мову палітычную ў нейкім сэнсе. І таксама, чым была для мяне Канстытуцыя, гэта была кніга, у якой я расказвала пра сваю прыватную гісторыю. Я хацела паспрабаваць вось з улікам мовы, з улікам экапрызмы і з улікам вось гэтых ключоў з прыродазнаўчых навук расказаць сваю гісторыю, як я адчуваю сябе ў Беларусі, як я адчувала сябе ў Беларусі. І нават спачатку кніга Канстытуцыя складаецца з двух элементаў. Гэта закон, уласна, артыкул з Канстытуцыі і верш. Спачатку я нават думала, што там будзе трэці элемент. Гэта, уласна, нейкая такая прыродазнаўчая нататка пра той факт, які зрабіўся ключом. Але, на жаль, на развароце толькі дзве старонкі, і я падумала, што, напэўна, гэта будзе збыткоўнасць яшчэ неяк выдумляць гэты трэці факт. І цяпер я разумею, што без Канстытуцыі не было б часу пустазелля, бо, уласна, ў Канстытуцыі вось праз гэтую прыватную гісторыю я навучылася расказваць пра сябе, бо да гэтага я пісала кнігі для дзяцей, а ў кнігах для дзяцей ты не расказваеш, я, прынамсі. Можа, у розных людзей іначай, але я пра сябе не расказваю. Кнігі для дзяцей для мяне гэта тое, дзе найлепш можна схавацца. Бо ты прыдумаеш нейкія весёлыя, забаўныя гісторыі, нейкіх персанажаў, і ўжо па вялікім рахунку не важна, хто ты ў гэтай кнізе. А ў Канстытуцыі гэта важна было. І я перастала баяцца гаварыць штосьці пра сябе. І калі казаць пра іншыя адкрыцці, то з аднаго боку для мяне я просто вельмі шмат чытала розных кніг, у тым ліку пра біялогію, геалогію і гэтак далей. І я просто вельмі шмат даведалася пра гэтыя галіны навукі, шукаючы факты. Я прачытала, напрыклад, вось мне тут трэба метафора нейкая фізічная, я бяру кнігу, чытаю пра квантавую фізіку. Таму я просто цяпер шмат чаго ведаю пра гэтыя навукі. З другога боку, я лічу, што менавіта в Канстытуцыі я пачала усведамляць, што самая важная для мяне інстанцыя ўвогуле катэгорыя ў літаратуры гэта дыстанцыя. То бок зразумець, на якой дыстанцыі ты ад таго, пра што расказваеш. І гэтая дыстанцыя можа быць вялікай, яна можа быць маленькай, блізкай вельмі, але гэта тое, што, як на мяне, аўтар ці аўтарка мусіць ведаць і выбіраць свядома. Гэта не мусіць быць выпадковым. І калі я гэтую кнігу напісала, я думала, дзе я выдаваць, у Беларусі ці ў Польшчы. Яшчэ ў 21 годзе, ў канцы 21 году, пачатку 22-го гэтае пытанне магло стаяць, бо было яшчэ прасцей, было больш выдавецтва ў Беларусі. І я ў выніку падумала, што навошта выбіраць. Таму ў Беларусі мы выдалі кнігу пад назвай «Геалогія», і там няма артыкулаў з Канстытуцыі, там верш называецца «Выкапні», то бок гэта проста чыстыя тэксты. А ў Польшчы мы выдалі кнігу пад назвай «Канстытуцыя», дзе з аднаго боку артыкул, а з другога боку верш. І для мяне гэта таксама у выніку раптам аказалася, што гэта даследаванне самацэнзуры. То бок тэксты абсалютна ідэнтычныя у абедзвюх кнігах. Розніца толькі ў пазатэкставых фактарах. Напрыклад, назва, анатацыя, афармленне, спосаб вёрсткі. І аказалася, што кніга, якая пішацца без ціску самацэнзуры, яна ўдвая таўсцейшая за кнігу, якая пішацца пад ціскам самацэнзуры. Мне вось зацікавіла, я пачаў проста думаць пра тое, што вось ты раней пісала мала сваіх паэтычных тэкстаў, і вось ты надыходзіць нейкі момант, калі ты вырашаеш пісаць адразу цэлую кнігу вершаў,
І як проста гэта адбывалася, ці было табе, не ведаю, страшна, не ведаю, ці было гэта такі выклік самой сабе, як гэта адчувалася, таму што звычайна тыя, хто пачынаюць і напішуць, выдаюць кніжкі, там ужо адабраныя, там за 5 год, там вось такое. А тут ты адразу падышла так, ну, канцэптуальна, скажам, адразу у тебя была задума, і ты вось пісала мэтанакіравана цэлую кніжку вершаў. Як гэта? Мне было жудасна страшна, бо мне здавалася, што я раблю тое, чаго не ўмею. Але мяне так захапіла гэтая ідэя. Вот просто першы дзень я прыдумала гэтую ідэю, я прыйшла дадому, я напісала 10 нейкіх такіх каротенькіх, у асноўным 4-6 радковых фрагменцікаў пра першыя 10 артыкулаў беларускай канстытуцыі, ці нават 20, не помню. Ну, безумоўна, гэта не былі вершы, гэта былі нейкія напаў, не ведаю, паэтычныя, празаічныя нейкія рэфлексіі. І я так трошачкі супакоілася, павесіла гэта на Facebook і пайшла спаць. На наступны дзень я прачынаюся, думаю, гэта, канешне, на Facebook павесіць можна, але з гэтым больш нічога немагчыма рабіць. Але ідэя мяне не адпускала, я думала, яна ж такая цудоўная, напісаць вершы на палях Канстытуцыі. То бок мне здавалася, што я проста не магу сабе дазволіць проста выкінуць взяць гэтыя тэксты, выкінуць іх на сметніцу. Я подумала, было б класна, каб хтосьці іншы напісаў бы такую кнігу. Мне б вельмі хацелася прачытаць такую кнігу. Але ёсць тое, што мяне як пісьменніцу, на той момант дзіцячую пісьменніцу раздражняе вельмі моцна. Гэта калі да мяне прыходзяць і кажуць: слухай, ёсць такая класная ідэя, напішы пра гэта кнігу. Я не хацела быць у ролі гэтага чалавека, якая прыйдзе да кагосьці іншага і скажа: калі ласка, напішы такую кнігу. Таму я подумала, што я проста мушу гэтым заняцца, і я пачала ўжо нешта паціху, ўжо больш сур'ёзна думаць пра гэтыя тэксты і перапісваць іх. Не да канца я была імі задаволеная, але я менавіта гэта было тым, што я гарэла ідэяй. Я вельмі навобмацак рухалася, але гэтая захопленасць ідэі, яна прымусіла мяне все ж таки взяць і зрабіць гэта. Таму я адчуваю сябе няўпэўнена наконт сваёй паэтычнай кнігі, і дагэтуль мне цяжка сказаць, што я паэтка, менавіта таму, што я лічу, што мне не хапала нейкай практыкі, што все ж таки, напэўна, было б лепш, каб я спачатку нейкія асобныя вершы пісала, а потым праз 5-10 гадоў выдала б кнігу. Але таксама у мяне ёсць такое ўяўленне, што кнігі мусяць выходзіць у свой час. І я подумала, што для гэтай кнігі час цяпер. І пры ўсёй маім жаданні, каб яна была ідэальнай, я подумала, што лепш яна будзе не ідэальнай, але выйдзе цяпер, чым яна будзе ідэальнай, выйдзе праз 10 гадоў, калі мы ўвогуле не ўяўляем, што у нас будзе, можа, мы будзем жыць у іншым свеце і гэтак далей. І цяпер я разумею, што праз 10 гадоў ці праз 5 ці праз 3 я б яе не выдала. Бо цяпер, калі ўжо ідзе вайна, ўжо 3-й год яна ідзе, ужо, мне здаецца, гэта кніга была б не своечасовая. Так яна выйшла, вядома, яна выйшла ўжо, калі вайна пачалася, але яшчэ была нашмат больш жывая памяць пра 20-й, пра 21-й год, пра тое, як мы тады жылі. І мне здаецца, што ўсё ж такі своечасовасць гэта таксама важная для кнігі якасць. Артыкул 49. Кожны мае права на адукацыю. Гарантуецца даступнасць і бясплатнасць агульнай сярэдняй і прафесійна-тэхнічнай адукацыі. Сярэдняя спецыяльная і вышэйшая адукацыя даступная для ўсіх у адпаведнасці са здольнасцямі кожнага. Кожны можа на конкурснай аснове бясплатна атрымаць адпаведную адукацыю ў дзяржаўных навучальных установах. Артыкул 49. Выдатніца ў школе выжывання, паўпразрыстая гідра, шкляная медуза. Вучуся хавацца ад чужых вачэй і не выказваць свайго меркавання, ці, прынамсі, рабіць гэта не надта гучна. Маё жылепадобнае цела не пераносіць сонца, зліваецца з наваколлем і балюча джаліць усіх, хто да яго дакранецца, бо цяжка жыць з тымі, хто можа цябе з'есці і самой не зрабіцца драпежніцай. Праграма ў школе выжывання даўно зацверджаная, празрысцей, яшчэ празрысцей, амаль нябачная, толькі б не выдалі вочы, гэта іх бляск недарэчны. І галоўны ўрок – бяспечней быць няшчаснай, няшчасце залатая сярэдзіна. Лепш ужо так, чым быць з'едзенай. Працягваючы тэму эксперыментаў, я хацеў запытаць, ці хапае табе эксперыментаў вось у сучаснай беларускай паэзіі? Як яна табе ўяўляецца так у цэлым? Напрыклад, калі б хтосьці цябе папрасіў апісаць, што такое сучасная беларуская паэзія, хто па-за кантэкстам,
то як бы ты коротко рассказала, что такое сучасная беларуская паэзія? Я, можа, пачну з другой часткі. Я вось калі спрабую сабе ўявіць, што такое увогуле сучасная беларуская паэзія. Гэта можна дысертацыю адразу доктарскую на гэтую тэму напісаць. У мяне вось ёсць некалькі такіх пунктаў. Па-першае, у нас ёсць такі не стэрэатып, у нас кажуць часам, што беларусы гэта нацыя паэтаў. Дык вось я лічу, што гэта абсалютна няпраўда. Беларусы не нацыя паэтаў. У нейкім сэнсе гэта звязана ў тым ліку з вельмі матэрыяльнымі прычынамі. У нас няма рынку. Не ведаю, ці можна казаць пра рынак паэзіі, але рынак кніг ўсё ж такі ёсць. Існуе такое паняцце важнае для выдання кніг. І, напрыклад, калі няма гэтай інфраструктуры, што кнігі пастаянна актыўна выходзяць, ёсць прэміі, ёсць падтрымка, ёсць гранты дзяржаўныя на выданне нейкіх нішавых рэчаў, што ёсць нейкія стыпендыі і гэтак далей, то, напэўна, многія кнігі проста не напісаны, таму што не было магчымасці. Таму мне здаецца, па-першае, што ў Беларусі магло б пісацца нашмат больш паэзіі, каб мы былі нацыяй паэтаў. Па-другое, у Беларусі ўсё ж такі ёсць у беларускай прасторы. Ёсць ілюзія, што паэзія пішацца шмат, магчыма, таму, што ўсяго іншага пішацца менш, чым паэзіі. То бок, вось калі так паглядзець, здаецца, што больш за ўсё паэзіі, потым нейкая невялікая формы проза, напрыклад, апавяданні ці эсэ, і потым ужо буйная проза, гэта раманы ці кнігі, нейкія даследаванні, нон-фікшн. І гэта у тым ліку, мне здаецца, звязана з першым пунктам, бо я не буду, безумоўна, ніякім чынам сцвярджаць, што напісаць кнігу паэзіі лягчэй, чым напісаць раман, але напісаць верш лягчэй, чым напісаць раман, нават з улікам часу, які на гэта патрабуецца. І калі, напрыклад, можна напісаць 5 вершаў і іх апублікаваць, і яны ўжо з'яўляюцца ў прасторы і неяк працуюць, то напісаць 3 раздзелы рамана і апублікаваць не мае сэнсу, бо калі ты дапішаш раман да канца, ты можаш вярнуцца і перарабіць гэтыя першыя 3 часткі зусім. Таму раман не скончаны, ён па вялікім рахунку яшчэ не можа існаваць як нейкая літаратурная з'ява. Безумоўна, мы не гаворым пра тыя раманы, якія пісьменнікі пачалі пісаць, а потым, напрыклад, памерлі не дапісалі. Безумоўна, такія няскончаныя раманы ўжо праз тое, што іх скончыць немагчыма, яны ўжо існуюць. Але таксама мне здаецца, што ў нас паэзіі ўсё ж такі пішацца шмат, і ў тым ліку, што у нас вельмі траўматычны перыяд цяпер для беларускай гісторыі, у нас вельмі шмат балючых падзей, і менавіта паэзія дазваляе зрабіць першы аналіз. Нават не столькі аналіз, а колькі першы водгук. Бо гэта вялікае пытанне, якую дыстанцыю трэба, каб напісаць нейкі буйны твор, нешта прааналізаваць сур'ёзна, але верш можна напісаць нават у той жа дзень, калі адбываецца нешта страшнае ці важнае, ці нешта такое захапляльнае. Вершы дазваляюць вельмі хутка на нешта рэагаваць. А паколькі ў Беларусі цяпер такое жыццё, што ў нас хутчэй на штосьці трэба хутка рэагаваць, чым ёсць час спакойна доўга сядзець над нечым думаць, таму вось паэзія для нас у гэтым сэнсе важная. Гэта тое, чым мы, напрыклад, мне здаецца, магчыма, тое, што яднае цяпер беларускую паэзію з украінскай, бо украінцы таксама трэба рэагаваць на тое, што адбываецца. Але, напрыклад, што можа адрозніваць беларускую паэзію ад паэзіі нейкай больш спакойнай краіны. Хаця, магчыма, гэта таксама ілюзія. І трэцяе, што мне здаецца цікавым пра беларускую паэзію, але гэта таксама, магчыма, ілюзія, што жаночай паэзіі ў нас цяпер больш, чым мужчынскай. Але было б цікава палічыць, бо, магчыма, гэта таксама вось нейкі стэрэатып. Але вось калі так проста не канкрэтна не сядаючы і не лічачы, взяць усе публікацыі за 23 год і палічыць, каго больш, хто больш вершаў напісаў, мужчына ці жанчына, у цэлым такі агульны погляд паказвае, што вось, мне здаецца, на Таўбіне больш друкуецца аўтарак, і вось калі паглядзець выдавецтва Хохрот, якое друкуе менавіта паэзію, таксама мне здаецца, што аўтарак больш. І вось якраз гэта акалічнасць я не да канца маю для тлумачэння. Мне самой было б вельмі цікава зразумець, чаму так. Маючы вось такую паэзію, як я яе бачу, я магу сказаць, што мне яе хапае. Бо мяне, перадусім, у літаратуры і ў паэзіі, у літаратуры шырэй, мяне цікавіць, чаму мы пішам, што мы пішам, як мы пішам. І якраз, бо літаратура ўзаемадзейнічае са светам. Паэзія – гэта водгук на тое, што мы бачым. І у нас ёсць пэўная сітуацыя, і мы неяк паэтычна яе асэнсоўваем.
неяк стаць на галаву і асэнсаваць сваю сітуацыю неяк іначай мы просто не можам, бо мы жывём у тых абставінах, у якіх жывём, мы маем тое, што мы маем. І з гэтага гледзяшча мне здаецца, што беларуская паэзія просто робіць цуды і таму мне яе хапае. Безумоўна, калі б мы жылі ў нейкі іншы час, да яе былі б іншыя патрабаванні. Але так, мне хапае, мне вельмі цікава, і я вельмі радая чытаць тое, што пішацца цяпер. І мне здаецца, што усе мы ў гэтым плане малайцы. Хацела яшчэ, ты ўжо расказвала, што ты перакладала і любіш больш перакладаць, наколькі я зразумеў, класічную паэзію, такую рыфмаваную. А вось твоя кніжка «Геалогія Канстытуцыі» – гэта не рыфмаваная паэзія. І я просто, тут само гэта пытанне якраз ужо і напрошваецца. Калі б, напрыклад, перад табой стаяў такі жорсткі выбар, рыфма ці не рыфма, то што б ты выбрала і чаму? То бок ты цяпер мяне пытаеш, Андрэй Хаданович ці Вальжына Морт. Хаця Андрэй Хаданович піша і ў рыфму, і без. Так, увогуле я пачынала з паэзіі класічнай, рыфмаванай 18-19 стагоддзя, і я вельмі люблю чытаць такую паэзію. Таму што, перадусім, для мяне гэта не толькі прыгожыя тэксты, а, безумоўна, гэта вельмі прыгожыя тэксты, якія можна чытаць абсалютна спакойна і цяпер, яны нягледзячы на тое, што прайшло 100, 200, 300 і гэтак далей гадоў, гэтыя тэксты ўсё яшчэ чытаюцца як прыгожыя тэксты. Але калі яшчэ уяўляеш, чаму яны пісаліся так, бо рыфма яна таксама не з'явілася ніадкуль, яна мела свае функцыі, быў свой канон, што лічыцца прыгожым, што не лічыцца прыгожым, тады гэтае чытанне робіцца для мяне яшчэ цікавейшай. І таму доўгі час я думала, што мне абсалютна дастаткова класічнай паэзіі, вось у кожнага свае густы, але ішоў час, і я як ішла у сваіх чытацкіх зацікаўленнях ўсё далей і далей па часе, ўсё бліжэй і бліжэй да нас. І я зразумела, што сапраўды кожны час ён ставіць перад паэтамі свае задачы, свет мяняецца, паэты мяняюцца, паэзія мяняецца, і таму цяпер я чытаю нашмат больш сучаснай паэзіі. Я ўжо пачынаю разумець, як яна можа адказваць на новыя выклікі. Гэта як у мастацтве. Спачатку былі рэалістычныя формы адлюстравання свету, потым імпрэсіянізм, постімпрэсіянізм, і вось цяпер усе мадэрнізмы і розныя віды ізмаў. І чым далей, тым больш яно змяняецца, таму што свет робіцца складаным, і ўжо мы не можам выкарыстоўваць ранейшыя інструменты. Вось, напрыклад, калі казаць пра рыфму. Я вельмі люблю рыфму, але я таксама разумею, што мы не можам цяпер пісаць так, як пісаў Янка Купала. Нават калі мы вельмі любім чытаць Янка Купалу, ўсё ж такі ён жыў у першай палове 20-го стагоддзя, а цяпер ужо як бы хутка чвэрць 21-го, час іншы, мы патрабуем чагосьці новага. У той жа час я вельмі люблю ўсё яшчэ вяртацца, асабліва цяпер, калі я шмат займаюся беларускай літаратурай, бо раней ўсё ж такі я займалася больш англійскай літаратурай. Мне ўвесь час цікава вяртацца да 19-20 стагоддзя, каб разумець, як функцыянуе сучасная паэзія. То бок, без гэтага, мне здаецца, не чытаючы. То бок, можна чытаць як сучасную паэзію як чытач, але калі ты хочаш чытаць яе і просто вось бачыць все гэтыя карані, то мне здаецца важна таксама ведаць вот гэты канон і канвенцыю. Што тычыцца мяне у геалогіі Канстытуцыі, то я, безумоўна, задавала себе гэта пытанне ў рыфму і без, і я спрабавала пісаць без рыфмы, фактычна верлібры, але я бачу таксама, што вось гэты ўвесь мой бэкграунд, пераклады класічнай паэзіі, яны ўсё ж такі мне не дазваляюць быць у гэтым плане, пазбыцца ад гэтага. І многія умоўна так, у двухкосці верлібры ў гэтай кнізе, яны падманкі, бо калі я іх пачынаю чытаць, я разумею, што это, в прынцыпе, сілабатоніка. І ў ёй часам ёсць рыфмы, я не хацела гэтых рыфмаў выкарыстоўваць спецыяльна, але яны там ёсць, і калі ў мяне дзесьці з'яўляецца рыфма, я вырашала ад яе не адмаўляцца. Асабліва у Канстытуцыі геалогіі шмат рыфмаў на канцы вершаў, а гэта вельмі такі інтанацыйна, гэта вельмі зручна. То бок, калі хочаш неяк скончыць верш інтанацыйна, я зразумела, што для мяне рыфма пасуе найлепш. Гэта добрая пуэнта рыфма. Таму многія вершы, не ўсе, але значная частка у гэтай кнізе, яны заканчваюцца рыфмамі. Можа, гэта таксама ад таго, што я яшчэ, гэта моя першая кніга, і я яшчэ не валодаю інструментарыем верлібра, мне прасцей вось такім класічным спосабам пайсці і скончыць
верш такім звычайным спосабам. Але тым не менш гэтыя рыфмы яны спарадычныя, яны там не з'яўляюцца пастаяннымі, скразнымі, таму што я не магу сабе адказаць на пытанне. Цяпер вось калі я напишу звычайны верш з рыфмоўкай АБ ці АББА, там мужчынскія рыфмы, жаночыя, дактылічныя, я для сябе не бачу адказу, як я магу цяпер пісаць чыста рыфмаваны тэкст. І ў гэтым плане, мне здаецца, варта памятаць, што рыфма гэта толькі адзін з інструментаў. Гэта не самамэта, гэта як тэхніка. І да яе варта ставіцца выключна як да тэхнічнага моманту. То бок, ці можаш ты яе выкарыстаць удала ў гэты момант, ці не. Папараць кветка. Калі ў цябе няма ні вялікай легенды, ні згадкі пра шчаслівае вяртанне, бо ўсе вяртанні заканчваліся аднолькава кепска, ні перамогі за стагоддзі, якія ўмяшчае твая памяць, застаецца толькі шукаць папараць кветку. Папараць кветка – батанічны казус, не апісаны ніводнай з прынятых у свеце сістэматык. Казка на ноч, якая цешыць нават не дзяцей, зневераных найболей, а іх бацькоў, гатовых учапіцца за апошнюю надзею і бадзяцца з ёю у лесе парадоксаў, лесе рэчаў, лесе, дзе знайшлі прыстанак, затаптаныя цені і зляканні. Пошук папараць кветкі не дае абяцання, падмацаванага прагнозам ці выпіскамі з хронік, генетычным кодам, добрым словам ці верай, што калісьці тое ж некаму ўдалося. На забаву не падобны пошук папараць кветкі. Без сур'ёзнай нагоды ў тую цемру не ўвойдзеш. Калі я яе сёння не адшукаю, пачынаеш тады адлічваць крокі. Калі і заўтра не знайду яе, спатыкаешся на хітраспляценні каранёў і думак. Калі хаця б раз у вечнасці яна мне не трапіцца, то ў якіх страхах я сабе прызнаюся? Што шукаю тое, чаго не існуе? І застаўшыся сам-насам з гэтай папараць пусткай, ці не запрагнеш ты абачлівасці, ці не захочаш развярнуцца і пайсці іншай дарогай, пакуль міма праплываюць цені і зляканні. Яны не спыняцца, пакуль ты з ім'і не выцягнеш недаўяўленае нешта. Увесь цяжар толькі на табе, нікім не прызначаны. Хто цябе вабіў у гэты лес? Хто вырашыў, што ты на яго ўскрайку народзішся? Куды не звернеш, непрагляднай ночы ўсе дарогі ў лесе аднолькавыя. Куды не звернеш, усё адно мусіш шукаць папараць кветку. Я, напрыклад, слухаў адзін з падкастаў на Літрадыё, не буду казаць, з кім была размова, але там была такая парада, насамрэч гэта даволі такая распаўсюджаная з'ява сярод розных літаратараў і літаратарак. Вось яны кажуць там, напрыклад, маладым пачынаючым: калі можаце не пісаць, то не пішыце. І мне заўсёды гэта так трошкі здзіўляла, раней менш, а зараз трошкі больш, таму што мне падаецца, што гэта некая трошкі бессэнсоўная такая парада. Вось што ты думаеш наконт гэтага? Ці даеш ты такія парады камусь? Пачну з крытыкі, бо увогуле, калі паглядзець на тое, чым мы займаемся, то ў нас ёсць заняткі абавязковыя і і такія дабравольныя. Напрыклад, мы абавязкова мусім есці, спаць, адпачываць, просто каб наша цела магло функцыянаваць. У нас ёсць абавязкі, напрыклад, мы мусім зарабляць грошы, каб нам было за што жыць. Альбо мы маем нейкія сямейныя абавязкі, мы мусім клапаціцца пра дзяцей, пра старых і гэтак далей. А ёсць заняткі неабавязковыя. Напрыклад, пісанне альбо валанцёрства. І вось прыходзіць валанцёр-пачатковец у нейкую валанцёрскую арганізацыю, яму кажуць: можаце не валанцёрыць, не валанцёрце. Дзіўна гучыць. І ў гэтым плане, у гэтай парадзе я бачу нейкае ўяўленне пра літаратуру як пра нешта сакральнае. То бок, калі вось вы не адчуваеце ў сабе нейкай такой агню святога, то лепш і не бярыцеся. Вось, але мне здаецца, што літаратура, пісанне – гэта не святарны, нейкі не святы, не святарны, не сакральны чын. І чытанне і пісанне кніг – гэта вось менавіта дабравольны абавязак. Таму мне здаецца, што чытанне і пісанне – гэта проста тое, чым мы самі выбіраем займацца. Гэта нешта дабравольнае. І пісаць можна навучыцца. Ёсць, напрыклад, калі у пісьменніка ёсць нейкая амбіцыя, ёсць жаданне нешта расказаць, то можна проста доўга практыкавацца, ці пачытаць нейкія кнігі, ці папрасіць у кагосьці парады, але навучыцца пісаць нават паэзію. Я ўпэўненая, што гэта абсалютна магчыма. І той, хто спачатку пісаць не мог, але вельмі хацеў,
потым можа пісаць. І таму я б хутчэй, калі б хтосьці ў мяне спытаў параду, я б сказала так: можаце пісаць, пішыце. Альбо нават так: хочаце пісаць, пішыце. Але ў нейкім сэнсе я таксама разумею, чаму гэтая фраза з'явілася. Бо я помню пра сябе, калі я пачынала пісаць шпрота, гэта першая моя кніга, якую ўвогуле я сама напісала, гэта «Кот шпрот і таямніца атракцыёнаў». І гэтая кніга нарадзілася хутчэй з амбіцыяй. То бок я гуляла ў сваім раёне, мне прыйшло ў галаву вось прывіды нейкія, тут шэпчуцца пад балконам. Мне спадабалася гэта ідэя, я тут жа прыдумала ім імёны, і я падумала: а ці змагу я зрабіць з гэтага гісторыю? Ці атрымаецца ў мяне, маючы гэтую ідэю, напісаць гісторыю? Я не магу сказаць, што ў мяне тады была нейкая такая вельмі вялікая патрэба пісаць, што я мушу нешта пісаць. Гэта была цікавасць, гэта была амбіцыя, ці змагу я напісаць такую кнігу, якую нехта надрукуе. Але таксама цяпер гэта было ў гэтую кнігу, я, па-мойму, у 17 ці 16 годзе пачала пісаць. І вось цяпер я пішу стараюся пісаць, працаваць над новай кнігай. У мяне ўжо ёсць 5 кніг для дзяцей, адна паэтычная кніга і адна кніга для дарослых. І вось цяпер я пішу, то бок гэта 5 плюс 2, 7, то бок цяпер я пішу 8-ю кнігу. І я адчуваю ўнутры сябе вельмі вялікі агонь, калі я працую над гэтай кнігай. То бок у мяне ёсць гэтыя дрыжыкі, якія ў мяне ажно бягуць па скуры, калі я думаю пра гэтую кнігу, калі я чытаю патрэбныя мне матэрыялы, калі абмяркоўваю нешта з людзьмі, звязанае з гэтай кнігай. І я разумею, што цяпер я ўжо не магу яе не пісаць. Але таксама я разумею, што гэта першая моя кніга, якую я пішу з такім адчуваннем. Нават «Час пустазелля» быў напісаны з абсалютна іншым адчуваннем. Тады я пісала ў нейкім сэнсе, каб зразумець, што са мной адбываецца і каб выжыць. А цяпер я пішу ад таго, што ў мяне ёсць гісторыя, якую мне так хочацца расказаць, што я не магу яе трымаць у сабе. Магчыма, гэта прыкмета графаманіі. Я не думаю, што гэта прыкмета графаманіі. Гэта я па-добраму нават зайздрошчу, што ёсць такое адчуванне. У мяне часам бывае, але звычайна яно хутка праходзіць, і я стараюся проста ў гэты момант паспець запісаць як мага больш у чаканні іншага запалу такога. Яшчэ вернемся трошкі да вершаў непасрэдна, і я б хацеў запытаць пра твае любімыя вершы. Пра што яны, якія гэта вершы? Можа быць, нават не называючы нейкіх канкрэтных аўтарак і аўтарак, можа быць, называючы нейкія краіны, напрыклад, нейкія асобныя літаратуры. Увогуле, для чаго ты чытаеш вершы? Ці шукаеш ты там нейкія адказы, ці некае суцяшэнне, ці хочаш ты там пабачыць нейкую радасць? Вось што табой кіруе? Увогуле, чытаць вершы я люблю, і я іх чытаю. І больш за ўсё цяпер я чытаю менавіта беларускіх вершаў, бо гэта паэзія пра тое, якая расказвае мне пра мой свет. А мне цяпер найбольш цікавы перадусім мой свет. Тое, што адбываецца з беларусамі і са мной, як з беларускай. Безумоўна, я чытаю паэзію і на іншых мовах, і польскую паэзію, і проста фантастычныя часам мне трапляюцца кнігі, вершы і па-англійску, і, напрыклад, пераклады з іншых моваў на польскую і на англійскую, але да беларускай паэзіі у мяне ўсё адно стаўленне асаблівае. Таксама я цяпер стараюся балансаваць і чытаць і сучаснасць, і класіку, бо класіка дапамагае мне разумець, асабліва калі, зноў жа, мы кажам пра беларускі свет і пра беларускую класіку, чаму цяпер усё так, а не іначай. Я ўжо маючы пэўную начытанасць, я проста уяўляю, што я хачу ў класіцы шукаць. Не толькі прыгожага верша, нават калі, напрыклад, у дзяцінстве, калі нам давалі чытаць вершы ў школе пра сялянаў ці пра вайну, часам гэта выклікала такое пярэчанне: навошта мне цяпер чытаць кнігі пра сялянаў ці пра вайну? Вось цяпер я ведаю, навошта мне чытаць кнігі пра сялянаў пра вайну. Але, безумоўна, я стараюся і раблю ўсё, што ад мяне залежыць, каб сачыць за тым, што пішацца цяпер. І асабліва мне цікава тое, што Таубін публікуе, тое, што пішацца жывое, менавіта, што пішацца цяпер у водгуку, і што пішацца і ў маім пакаленні, і маладзейшым пакаленні. І мне хочацца паглядзець, з якім бачаннем мы у гэтых вершах, як мы
ідзём у будучыню. Это так можа пафасна прагучыць. І цяпер у мяне на стале зборнік антыкаланіяльных тэкстаў «Карані і лісце», там шмат паэзіі. Я яшчэ яго не пачала чытаць, але я прачуваю гэты прыемны момант, калі у мяне будзе вольны час, і я заглыблюся ў гэтыя тэксты. Калі казаць, што я шукаю ў паэзіі, то тут трэба сказаць, што я гэтак жа шукаю і пішучы сама, і тое самае, для мяне гэта аднолькавы працэс чытання чужых тэкстаў і пісання сваіх, то бок ясна, што гэта розныя актыўнасці, але для мяне яны падпарадкаваны адной і той жа мэце. Перадусім, для мяне паэзія мае розныя функцыі. І, напрыклад, ёсць такая функцыя ў паэзіі крычаць. Як у Дмітрия Строцева, «Что я делал эти 8 лет, я кричал». Альбо гэта паэзія, якая вельмі жыва, вельмі хутка расказвае пра нейкія трагічныя рэчы, якія у нас адбываюцца. Напрыклад, вось украінская паэзія, можна сказаць, што ў ёй яна шмат крычыць цяпер, каб прыцягнуць увагу света да таго, што адбываецца ва ўкраіне. Але таксама і беларуская паэзія крычыць, каб паказаць, што вось у нас адбываецца шмат страшнага. Гэта тая паэзія, якую я чытаю, але я ведаю дакладна, што крычаць у паэзіі гэта не мой шлях. Я гэтага не ўмею, напэўна, я проста крычаць не ўмею. Тое, што важна таксама для мяне ў паэзіі, і гэта таксама хутчэй тое, што я шукаю ў іншых, гэта стварэнне эмоцый. Бо паэзія для мяне шмат у чым пра эмоцыі, пра прагаворванне эмоцый, а нават часам пра стварэнне эмоцый. Калі паэт, ён робіць гэтую, ці яна робіць гэтую справу, ён ці яна спрабуе зразумець сябе, і дзякуючы гэтаму дазваляе чытачам, нам, зразумець сябе таксама. Гэта як у падлеткаўстве. Я помню гэтае адчуванне, калі табе 16, ты чытаеш верш і думаеш, вось, гэта, вот менавіта гэта я адчуваю. То бок унутры цябе шмат чаго адбываецца, а ты яшчэ не маеш для гэтага слова, і тут раз паэзія дае табе гэтыя словы. І ў гэтым плане я шукаю у паэзіі такого вось спосабаў фармаваць агульны эмацыйны досвед. У тым ліку паэзія такім чынам фармуе групы людзей. Розныя людзі прачыталі адзін і той жа верш, частка з іх знайшла сябе ў гэтым вершы, і мы ўжо маем гэтую групу людзей, якія могуць абсалютна не быць знаёмыя адно з адным. Яны могуць жыць у розных краінах, але яны маюць гэты эмацыйны досвед. І калі аднойчы раптам яны сустрэнуцца, у іх ужо ёсць гэтая кропка судакранання. І яшчэ адна з функцый паэзіі, як мне здаецца, гэта стварэнне мовы і стварэнне вобразаў, якія потым будуць змяняць свет. То бок спачатку нічога не было, а потым хтосьці напісаў верш ці напісала, і ўжо з'явілася не тое, што з'ява, а з'явілася ўяўленне пра гэтую з'яву. А калі ёсць уяўленне пра нейкую з'яву, яна ўжо магчымая. І мне здаецца, што паэзія гэта менавіта тое, што можа даць гэты першы імпульс. То бок менавіта мова змяняецца перадусім, напэўна, праз паэзію. Я думаю, што ёсць іншыя спосабы змяняць мовы, напрыклад, філасофія ці нетфліксаўскія серыялы, але ў паэзіі ёсць таксама вельмі важная свая роля ў гэтым працэсе. Я б, напэўна, не хацела жыць у свеце, у якім новыя вобразы генеруюць толькі нетфліксаўскія серыялы. І таму у нейкім сэнсе для мяне паэзія, тое, што я ў ёй шукаю, і, напэўна, у чужой найбольш, але тое, пра што б мне б хацелася таксама зрабіць у сваёй паэзіі, гэта тое знайсці ў паэзіі, як будзе выглядаць наша заўтра. Дзякуй, Аня, за размову, і вельмі чакаем новую кніжку. І таксама ўсім нагадую, што вершы Ані і пераклады шматлікія можна пачытаць на Таўбіне. Дзякуй. Эпізод запісаны з удзелам Артура Камароўскага, Анны Янкута і Александра Карнейчука, а таксама пры падтрымцы Free Belarus Center. Шукайце нас на платформах для падкастаў і дзяліцеся спасылкай з сябрамі і сяброўкамі. Прыемнага праслухоўвання!